пераканаць Лукашенко стварыць сябе ўласныя ўнутраныя пагрозы пасля 20-го году, пасля таго, што ён перажыў, і перад тым, што яму прадстаіць гэта транзіт, так, улады біялагічна проста прадстаіць, гэта яго чакае. Калі нехто думае, што можна дыпламатыяй дамагчыся вяртання ў Беларусь таго, каго беларускія ўлады лічаць сваімі як бы экзістэнцыйнымі ворагамі, я думаю, гэта наіўны падыход. Калі такія погляды ёсць у Калеснікавай, гэта наіўны падыход, я лічу. Я не ўпэўнены, што ён ёсць, але магчыма ёсць, не ведаю. У мяне такіх поглядаў дакладна няма. Я не думаю, што гэта магчыма. Я думаю, што гэтага варта патрабаваць, калі вы еўрапейскі дыпламат, калі вы еўрапейскі палітык, які працуе з Мінскам. Гэта варта як бы ўключаць у дыялог, але з большага, калі шчыра на гэта глядзець, то з пазіцыі таго, што патрабуючы большага, мы ведаеце, хаця б дасягнем меншага, хаця б дасягнем чагосьці. Бо калі вы будете патрабаваць толькі як амерыканцы, вызваліце палітвязняў і ўсё, то тады невырашанымі застаюцца вельмі важныя пытанні кшталту дэпартацыі гэтых палітвязняў, кшталту немагчымасці ім вярнуцца ў краіну, адсутнасцю іх пашпартоў, працягу рэпрэсій, працягу арыштаў і так далей. Калі вы вельмі вузка ставіце ваша пытанне.